Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ад палітычных, сацыяльных, ваенных пытанняў мы звернемся нарэшце да нармальных пытанняў дабрабыту, эканомікі, грашэй і ўсяго астатняга, што звязанага з бізнесам. Таму што у нас у гасцях віцэ-прэзідэнтка Асацыяцыі беларускага бізнеса за мяжой, скарочана АББА, Мані, памятаеце, да? Марына Герын. Прывітанне, Марына. Вітаю, Зміцер. Марына, ну, давайте, может быть, пачнем з такого абагульнення. Ужо колькі часу увогуле існуе Асацыяцыя беларускага бізнеса за мяжой? Некалькі гадоў? Слухайте, я могу нават цяпер сказаць, бо можа для наших гледачоў гэта, ну, таксама яны інфармацыя гэта не ведаюць. Менавіта як фундацыя Association Belarusian Business Abroad, яна зарэгістравана вось 20 верасня будзе роўна як 3 гады. Праз год у маі, у траўні бізнесоўцамі быў зарэгістраваны звёнзак беларускага бізнесу за граніцай. І вось менавіта звёнзак, ён існуе 2 гады, то есть у траўню 22 года. І вось у гэты звёнзак мы, там 4 чалавекі абраныя як упраўленне, так? І дзе мы там працуем. Па гэтаму, ну, як фонд это 3 гады, як менавіта асацыяцыі бізнесоўцаў, куды бізнесоўцы далучаюцца. Гэта асацыяцыя зарэгістравана ў Польшы, мае статус міжнародны. І, ну, і маем усе на гэта дакументы, і туды менавіта бізнесоўцы долучаюцца. Поэтому вось такія формы у нас уласнасці. Ну, я з таго, што вот, да прыкладу, Марына, там, скажем, Евген Бур, яшчэ там шэраг такіх людзей, якія стаялі ля вытоку ўвогуле самой гэтай ініцыятывы, вы вось як мінімум ужо 3 гады займаецеся пытаннямі, праблемамі, актуальнасцямі беларускага бізнеса за мяжой, з чым яны сутыкаюцца, якія праблемы ў іх ёсць, там і гэтак далей. Я ўжо не кажу пра бізнес-форумы, івенты і ўсё астатняе, але калі казаць пра от за гэтыя 3 гады што змянілася для беларускага бізнеса за мяжой? То есть вот ён ужо асвоіўся, ён ужо прыжыўся, ён ужо такі, там, ведаеце, такі, мы тут ужо сваі, мы тут сваё месца, ну, прынамсі, там уже адваявалі кавалачак, ці ўсё адно так на пазіцыі такого, ой, самі мы не местныя, там, вот, як вот выглядае сёння ўжо 3 гады вот прайшло? Ну, я магу дакладна адказаць пра нашы менавіта кам'юніці, пра нашых мембераў асацыяцыі. Канешне, за гэтыя гады многія з іх сталі на ногі. Ну, зразумела, яны адчынілі бізнесы, яны свае бізнесы развіваюць, маштабіруюць і, ну, то бок, гэта, ну, добры такі паказчык. Как бы ужо освоиваются, уже как бы не такие там дети с протягнутой рукой, а нормально так уже адчуваюць. Конечно, на роўных канкуруюць с тымі же польскімі бізнесамі, калі мы говорим про Польшу. Марына, я бы хотел вас, ведаеце, что вот як это не дзіўна, ўсё ж таки, але спытацца, ну, не могу, сёння дзень такі, відаць, палітычна ангажаваны, і просто хотелось б ваше меркаванне як чалавека, які, ну, мы ж тут гаворым в основном там с палітолагамі, там, людзьмі ангажаванымі, там, больш ці менш там у рознае палітычнае жыццё, а вы больш з бізнесам звязаны. Здавалася б, вот другі сусвет зусім, але так ці не? Наколькі міма вас, праз вас, побач з вами прайшла вот гэтая падзея пад назвай выбары ў каардынацыйную раду? Вы яе заўважылі ўвогуле? Так, давайте не будем играть у паліткарэктнасць, як ёсць. Добра. Я тут скажу, напэўна, сваё меркаванне наконт выбараў КС. Менавіта я не галасавала, і, ну, дастаткова вялікае кола майго асяроддзя таксама. Хаця у КС вылучаліся дэпутаты, якіх я добра ведаю, людзей, якіх я паважаю, і з некаторымі я сябрую добра. Вось. Яшчэ, конечно, вот гэты час выбараў я, ну, было добра, што Павел Лібер стварыў усё ж такі гэту платформу, ну, з добрага, так, што, на мой погляд, здаецца, так, што і гэта платформа, я лічу, яна павінна быць, і так павінна праходзіць галасаванне ў будучай Беларусі. Чаго мне
не хапае так у гэтай структуры. Па-першае, мне не хапае нейкай зразумення формы ўласнасці гэтай структуры, устаўных дакументаў. Незразумела, ці ёсць там кодекс дэпутата ўвогуле, так? Якім прынцыпам павінен гэты дэпутат адпавядаць, так? То бок, як атазваць дэпутата, калі ён, напрыклад, ці парушае закон, ці не ведаю, там не выпаўняе свае абяцанні, так, якія ён даў. То бок, для мяне гэтых дакументаў, гэтай празрыстасці надта не хапае, так? Што б я яшчэ сказала? Я б тут, напэўна, адзначыла. У мяне, дарэчы, была такая размова з адным з юрыстаў нават на гэты конт, і яна была не так даўно, які блізкі, скажем так, да гэтай ўсёй дзейнасці, так, і калі я пачала гаварыць гэту сваю аргументацыю, што мне не спадабалася, што ён мне, напрыклад, гаворыць, а вы сваё меркаванне не публічна не агучваеце, так, вы прытрымліваецеся як бы голасу большасці, так, і мне гэта таксама гэты наратыў не падабаецца, што, напрыклад, няма там пункту супраць усіх, так, і цяпер атрымоўваецца такая сітуацыя, што калі ты не прагаласаваў за нейкую тую ж ці іную партыю, так, то ты нейкі там дрэнны беларус, які свой выбар там не зрабіў, так. І опять же такі, калі потым на маю аргументацыю мне адказалі, вось стварылася ж там рада БНФ там і БНР, і калі для мяне параўнаннем бяруць арганізацыю, якая стварылася у пачатку мінулага стагоддзя, калі там яшчэ тэлевізара не было, так, гэта соры. То бок цяпер можна зрабіць нейкую там ці платформу нават, так, дзе гэта ўсё было адкрыта, дыскусіі вяліся, так, нейкія там праграмы, каб гэта было ўсё зафіксавана, так, бо цяпер ёсць партыя, ёсць там нейкі ўнутраны дакумент, яны яго потым выдалілі, не зразумелі, мы там ужо праз год забыліся, хто за каго галасаваў, так, вось, і мне вось гэтай празрыстасці надта не хапае. Я лічу, што ў нашым сучасным свеце, у свет тэхналогій, калі гэта ўсё быстро так ідзе і развіваецца, што можна было б зрабіць гэта і больш якасна падрыхтавацца к гэтаму працэсу. Хтосьці мог бы сказаць, гэта ўсё з-за таго, што ўсе гэта эти бізнесмены і ўсё, што там побач з імі, яны не цікавяцца палітыкай, не жывуць там нейкімі палітычнымі падзеямі, гэта ўсё не пра іх, яны людзі меркантыльныя, але між іншым вось гэтыя меркантыльныя так званыя людзі вельмі моцна спрычыніліся да збору для дзяцей палітвязняў, для тое, каб можна было дзецям палітвязняў зладзіць нармальныя летнія канікулы, даць магчымасць ім адпачыць. Навошта вы да гэтага далучыліся? Вы ж такія ўсе нібыта меркантыльныя з сябе. Мы якраз таки як асацыяцыя прапагандуем такія прынцыпы, як сацыяльна адказны бізнес. Бо і гэта правільна, гэта прыклад сусветных міравых краін. Напрыклад, у Нямецчыне, так, калі ты бізнесмен, ты, здаецца, нават не можаш не быць, ты павінен далучыцца да нейкай асацыяцыі, падтрымліваць, так? Гэта нармальная практыка, і мы таксама ідём і развіваемся ў гэтым кірунку. І гэта якраз такі, і паказвае, што ўсё ж такі, як вы самі сказалі, Дміцер, так, што бізнесы дапамагаюць, яны збіраюць грошы і на дзяцей палітвязняў, яны падтрымліваюць. І у нас быў у канцы мінулага года там такі івенты, дзе мы падтрымалі наших мастакоў, так, зрабілі аўкцыён. Вось. І калі ты з бізнесам гаворыш адкрыта, шчыра, калі яны бачаць, што ты нічога не скрываеш, яны таксама да цябе далучаюцца. То бок, далучыліся ўжо каля 120 бізнесаў, яны афіцыйна уступілі ў АБА, падпісалі ўсе дакументы, кодекс этычны. То бок, яны, можна сказаць, як партыя такая ўжо наша АБА. Дарэчы, вось я вам покажу збор, про які я кажу, ён адбываецца на платформе BuySol, і як вы можете заўважыць па лічбах, з
неабходных 23 тысяч евро сабрана ўжо амаль 19 тысяч евро. Гэта сведчанне про солідарнасць, про бізнес і гэтак далей. І тое, что ну да, безумоўна, гэта не Аба робіць самастойна, гэта робіць разам і Аба, і Байсол, і краіна для жыцця, і Байхелп, і Дисsident Бай, але тым не менш, вось вам конкретны прыклад. Ну что ж, давайте яшчэ про конкретныя прыклады. Ваша любимая справа, конкурс беларускіх бізнесаў. Што ў гэтым годзе? У гэтым годзе мы яшчэ узнагародзім 8 бізнесоўцаў, 8 бізнесаў будуць абраны. Бліжэйшая узнагарода пройдзе 20 верасня. Сёння ўжо магу гэту дату сказаць дакладна. Правядзём 20 верасня, это дзень народзінаў Аба, 3 гады, як мы зарэгістраваны. Мы правядзём наш 7-й бізнес-форум у Еўропе. І які форум пройдзе ў Варшаве, у Гранд-хатэлю. І вечарам мы правядзём узнагароду, абярэм 3 бізнесы. Дарэчы, запрашаю, падавайце заявкі. Да, так давайте, вось вы уже раз маеце такую магчымасць. Па-першае, назовіце намінацыі, назовіце сумы, ну і заклікайце бізнесы да ўдзелу. Добра. Паважаныя гледачы, запрашаю вас прыняць удзел у конкурсе, 3-м конкурсе беларускіх бізнесаў. У гэтым конкурсе у нас 3 намінацыі: бізнес-леді 2024, эка-бізнес і арт-бізнес. Пераможца атрымае 5000 евро. Заяўкі можна падаць да 10 чэрвеня. Гэтаму, калі ласка, не адкладвайце на потым, на пазней, падавайце заяўкі ўжо. І то бок у нас там дастаткова просты удзел у гэтым форуме, у гэтым конкурсе, і чакаем вас. Вось, бачыце, я адмыслова вельмі проста. Найсці вельмі хутка. Можна просто зайсці ў тэлеграм-канал АБА, Асацыяцыя беларускага бізнеса за мяжой. Там ёсць інфармацыя пра, ну, то есть навіна пра гэты про гэтую падзею, гэты конкурс. Заходзіце, адкрываеце, і вось на староначцы прамая спасылка, і тут хоп, і табе, калі ласка, адразу ціскаеш, падаць заявку, падаеш заявку, і ты фактычна, ну, амаль што маеш 5000 евро ў кішэні, да? Ці добры настрой, калі ты прыйдзеш, мы ж все равно кожнага будзем запрашаць у гэты дзень, кожнага намінанта будзем запрашаць на гэту падзею. Пагэтаму, калі вы нават і не атрымаеце грошы, але вас чакае добры нетворкінг, добры настрой у кругу цудоўных беларускіх бізнесоўцаў. Дарэчы, гэта ж ужо 3-й, да, атрымліваецца форум, конкурс? Так, 3-й, і напрыканцы году мы таксама правядзём 4-й конкурс Free Belarus Business Award, які пройдзе, ну, у канцы года мы яшчэ дату не ведаем. І намінацыі там будуць такія, як і ў мінулым годзе. Я да чаго, што 3-й, ну вот былі 2, былі пераможцы, людзі, якія там показалі, які ў іх класны ёсць бізнес, атрымалі, прычым на гэта яшчэ ўзнагароду. Вы адсочваеце, вот гэты, как бы так, узнагарода і гэтыя грошы, увогуле гэта увага, яны дапамаглі ім яшчэ больш стартануць? То есть вот што далей адбывалася з гэтым бізнесам? Ну, слухайце, некаторыя бізнесы, яны потым далучыліся і да Аба. Опять же такі, адзін бізнес, які ў мінулым годзе атрымаў узнагароду як некамерцыйная арганізацыя, але з правам весці камерцыйную дзейнасць. Так? Гэта наш беларус, які адчыніў школу для дзетак з асобенасцямі развіцця, там слаба бачачыя, і то бок мы нават сустракаліся з ім у гэту суботу на нашым нетворкінге, такі, які мы для сяброў арганізуем кожны месяц. Вось, і ён якраз таки, дзякуючы гэтым грашам, ён адчыніў яшчэ у другім месцы, ну, такі як філіальчык, так, і пачаў, ну, і павялічыў колькасць дзяцей, ну, якіх яны трэніруюць. Вось, і таксама дзяліўся ён сваім такім планамі, што
і плануюць яшчэ рабіць і платныя нейкія там заняткі, так, то бок выйти ўжо больш на такую самакупляльнасць. І словы, ну, падзякі мы атрымалі. Яшчэ, ну, з адным бізнесам, але я цяпер не буду гаварыць прозвішча, вось мы ж пачалі у АБА развіваць амбасадарства, так, у нас ужо ёсць амбасадары у Штатах, так, у штаце Міннесота, і цяпер вось у нас будзе праводзіцца одно мерапрыемства з нашым партнёрам торгово-промысловая палата Польши у Вроцлаве 6-го. Ну і такі інсайт могу сказаць, што мы там аб'явім ужо пра нашага амбасадара па вось Вроцлаву, да якога можна таксама звярнуцца. Гэта таксама бізнесовец, ён мембар нашай асацыі, ён удзельнічаў таксама ў конкурсе. Так, я хотел гэтую тему трошку пазней закрануть, але давайте уже раз уже узгадали, давайте про гэта и скажем. Бизнес-форум во Вроцлаве. Да. Что гэта будзе, чаму прысвечаная, якая асноўная тэма будзе там гучаць? То есть, ну вот больш падрабязна. Ну, бизнес-форум, напэўна, такое слово не зусім падыходзячае. Там все-таки такі ивент, так, это не форум. У нас ёсць дамоўленасць з торгово-промысловай палаты у гэтым годзе правесці такіх 5 вялікіх спаткань по розным, ну, буйным гарадам Польши. То бок мы одно ўжо правялі, оно было ў Познані ў лютым, і вось цяпер у Вроцлаве, плануем яшчэ ў Беластоку, Кракаў, напэўна, возьмем, і Гданьск. Вось. У Вроцлаве якраз такі будзе спатканне, там прыйдзе бурмішчар, ну, як мэр горада, будуць высокага ўзроўню дастаткова прадстаўнікі там мясцовых уладаў, асацыяцыі. Ну і звычайна, вось як гэта было і ў Познані, мы расказваем таксама пра АБА, чым мы займаемся, што мы робім, мы знаёмімся. То бок гэта першая частка сустрэчы, она будзе такая больш закрытая, то бок для мембраў асацыяцыі АБА і тых гасцей, якіх мы запрашаем. А другая частка ўжо гэтага мерапрыемства, мы якраз такі падзелімся з беларусамі. То бок вы можете, таксама запрашаю далучацца, рэгістравацца, то бок яна будзе адкрытая. Мы раскажам, пра што мы размаўлялі з уладамі, падзелімся кантактамі і, ну, і пазнаёмімся. Марина, я хочу трошку от такой официоза, может быть, адысці и узгадать, неяк мне потрапілася ў Фейсбуку одна такая дискуссия, где вас тегнули, и вы там пришли таксама давали свои комментары, а справа была такая: один беларус с Батуми написал такой, он занимается неким дробным бизнесом, вырабляе цішотки, там яшчэ нейкую вот такую символику, и написал: а что для мяне можа зрабіць вот гэтая вось АБА? И как бы, ну нормальное, логичное для любого беларуса пытанне, калі сядзіць і кажа, что для мяне можа вот зрабіць, так стали ў чаргу и рассказывайте, кто что для мяне можа зрабіць. Але по вяліку, ну это я жартую, ну ці там утрырую, але калі вот нехта задае сабе пытанне, а вот навошта АБА, что яна для мяне можа зрабіць? Я разумею, это меркантыльны такі падыход, але я думаю, часто вам задаюць такое пытанне. Что вы адказваеце звычайна? Ну, звычайна, слухайце, у нас ніхто не прымушае быць мембарам асацыяцыі АБА. І мы працуем менавіта для нашых мембараў. Поэтому я вот пачатку размовы і сказала, якія ў нас формы ўласнасці. І гэта нармальна, калі, окей, там палітычная там структура, яна там павінна быць неяк так у адным месцы адна, так, а асацыяцый іх можа быць многа. Як я і ўжо і паўтарылася, што асацыяцыю менавіта яны стварылі самі мембары. То бок яны далучаюцца у гэту асацыяцыю. А як фонд мы цяпер можам аказваць, ну, конечно, яны там плацяць узнос, але іх цяпер не такое вялікая, ну, колькасць, так? Вось. І опять же таки, у нас у рамках асацыяцыі там прапісана, з якіх краін мы мембараў прымаем. То есть на сённяшні момент... Марина, ну, например, вот у мяне невялікі бізнес свой, і я думаю, а мяне заклікаюць, уступай у АБА. І я кажу, а навошта? Што яно мне гэта дасць, это уступленне? Слухайце, ну, калі, напрыклад, параўнаць, у нас бізнесоўцы, яны атрымоўваюць розныя кансультацыі
кансультацыі, так мы цяпер распрацоўваем юрыдычнай і астатняй кансультацыі. Мы ж много чаго робім яшчэ ў рамках нашага унутранай кам'юніці, так, і збіраемся пашыраць гэта. То бок мы, напрыклад, як самая Каба, напрыклад, нехта, некаму нейкія там веды, да, патрэбны, так, мы можам як Аба знайсці там таго ж там спікера, зрабіць там нейкі там Zoom, аплаціць гэтага спікера, і усе там тыя ж бізнесоўцы атрымаюць карысныя веды для іх саміх, так, і пры гэтым нічога не, і пры гэтым аплачваючы, напрыклад, нейкі там мінімум, так. У нас яшчэ ўнутры кам'юніці вядзецца такая сістэма зніжак, то бок мембары робяць зніжкі адзін для аднаго. Распрацоўваецца цяпер яшчэ такая адна платформа, дзе мы больш бы хацелі рабіць вось такой вот рекламы для наших мембараў, рекламаваць іх бізнесы. Соотносно, і опять же таки, мы ж таксама у пачатку свайго развіцця, так, то бок мы самі расцём, то бок будзе нас больш, будзе фінансаванне на гэта ўсё, будзе і мы больш рабіць. Розныя лісты падтрымкі, опять же таки, да, так таксама у Польшы сутыкаемся з тым, што доўга разглядаюцца і дакумент, пытанні легалізацыі, там, і ў жондах, і в банках, напрыклад, там нейкія зачыняюць рахункі, так. І мы гэтыя лісты падтрымкі даём нашым мембрам, што каб ужонды разглядзелі, то бок пытанні, ўнёскі нашых мембараў, так, можа, больш хутчэй, так. Опять же таки, таксама і ў Штаты быў форум, рабілі лісты падтрымкі для наших мембараў візавыя. Яшчэ з нашай дапамогай ужо ёсць 5 мембараў, якія атрымалі мост, такая ёсць праграма адукацыйная, так, і, каб было наглядна, нават цифры тады скажу, вось 2 мембары, яны самі падаваліся у Францыю, не памятаю універсітэт, на курс маркетынгу 2-тыднёвы, і 2 разы мост адмаўляў. Калі мы напісалі гэты ліст, што просім іх разглядзець, 2 чалавекі, яны паехалі на гэту праграму мост, і агулам гэта праграма каштавала каля 20 000 евро. То бок яны уступілі да Аба, заплацілі гадавы знос, а яны ўжо атрымалі і вучобу атрымалі, і лісты падтрымкі атрымалі, і нейкія палезныя такія карысныя кантакты. І таксама мост, яшчэ таксама нядаўна дзяўчына, была добрае таксама рашэнне, яна і аплачвае мост канферэнцыю, на якую яна там едзе па б'юці. То бок такія прыклады. Не ведаю, я магу многа пра гэту тэму расказаць, і мне здаецца, што гэта надо, калі чалавек, што мне не падабаецца, вот калі без нейкіх аргументаў закидываецца інфармацыя у там Facebook, я люблю, калі людзі задаюць канкрэтныя пытанні. То бок да нас можна запісацца на кансультацыю, і можна там спецыялістам цягам гадзіны раскажаць па кожнаму проста пункту. І яшчэ у нас ўсё ж такі ў рэгламенце прапісана, што мембарамі асацыяцыі могуць быць бізнесы зарэгістраваны на тэрыторыі Еўропы і Паўночнай Амерыкі. То тыя краіны дэмакратычныя, і куды мы самі можам фізычна паехаць. Да, я вот открыл, скажем, я чаму говорил и раю подписываться на, например, телеграм-канал Ассоциации белорусского бизнеса за мяжой, потому что прокручиваешь новиновую стужку и бачишь, например, пропановываются бесплатные консультации по бизнес-пытаннях, и тут ты можешь записаться на такую бесплатную консультацию и атрымаць необходные адказы на пытанні там і по адкрыцці бізнеса, і по легалізацыі, і по некай юрыдычных падтрымки і гэтак далей. То есть вот юрыдычныя пытанні, якія тычацца працы, рэлакацыі, адкрыцця і развіцця бізнеса, падаткаабкладання, кадравых фінансавых пытанняў. То есть вот все гэта можна атрымаць дзякуючы Аба, і безумоўна дзякуючы гэтай вось падпісцы. Я гляжу таксама, вот круціў гэтую стужку, шукаў розных навінаў у вас і гляжу, дарэчы,
І я б яшчэ дадала, што ведаеце, ну, у кожнага просто розныя патрэбы. Напрыклад, малы бізнес, яму там можа патрэбна больш такія рэчы, там, ну, не ведаю, там фінансы, а больш буйны, напрыклад, бізнес, ён і сам свае пытанні ўсе павырашае, так, але яму падабаецца вось менавіта гэта ідэя, абы вот это, куды мы ідём, куды мы рухаемся, так, і ён просто нас падтрымлівае і нічога ад нас, ну, і ўзамен нават не патрабуе. Пагэтаму у кожнага свае мэты і ну чаму ён далучаецца да АБА. Дарэчы, круці вот стужку, скажите мне, калі ласка, спадарыня віцэ-прэзідэнтка, а ваш прэзідэнт асацыяцыі Яўген Буры ужо, гляжу, ледзь не месяц вандруе па ЗША. Шо ён тут кінуў нас тут усіх? Што ён там это самае валакаецца? Што ён там шукае? Грошы шукае, каб усіх падтрымаць усе праекты. Ну чаму, глядзіце, адчынілі, прызначылі амбасадара, так, там надта многа сустрэч цяпер у яго. Мы ж рыхтуемся яшчэ паралельна да нашага другога бізнес-форуму, які пройдзе ў ЗША. Ён пройдзе прыблізна 1 сакавіка наступнага года, гэта ў Крэмневай даліне будзе. Пагэтаму ён там займаецца арганізацыйнымі пытаннямі, каб мы проста, ну, мы хочам пра гэты форум таксама абвясціць трошкі раней і пачаць ужо яго прамоўціць, і то бок ён цяпер там працуе вось па гэтым пытанням з нашымі амбасадарамі. Вось. Ну. Дарэчы, цікавая вось была тэма пра такое даследаванне пра тое, дзе якія краіны замежжа, ну так блізкага замежжа найбольш спрыяльныя для беларускага бізнеса. Ну і апынулася так, што ну как бы самае спрыяльнае, калі браць наш рэгіён, это Польшча. Ну і как бы больш складаная сітуацыя ў краінах Балтыі. Я ведаю, што ёсць жа і прадстаўнік АБА у краінах Балтыі, па краінах Балтыі назовём это так. У яго не атрымліваецца ніяк вось ўсё ж такі палепшыць тую сітуацыю? Ну, для гэтага ж праводзяцца нашы форумы. Можа, там нехта думае, чаго мы праводзім, але ж для гэтага мы і надо правадзіць іх, каб гэта сітуацыя, каб гэтыя пытанні усе агучваць. Вось у нас быў форум у Вільні, ну, колькі там пару месяцаў таму, так. І там паднімаліся гэтыя пытанні легалізацыі, і такая, дарэчы, ну, дыскусія цікавая была вот на менавіта той панелі па легалізацыі, то бок там і прадстаўнікі і свае нейкія аргументы, да, то бок прадстаўлялі, да, чаму вось гэтыя складанасці. Нашы бізнесоўцы, мы якраз такі сваю пазіцыю таксама агучвалі. Ну, вось паглядзім, пасля гэтага запланаваны былі нейкія такія ўжо нефармальныя сустрэчы. Вось, поэтому будем глядзець. Ну, але ж ўсё роўна яшчэ краіны Балты, это і Польша, да, гэта добрыя там прыклады. Напрыклад, я вось была ў адпачынку такім кароткім у Гішпаніі, і мы, ну, думаю, раз я ўжо ў адпачынку, і там, думаем, папрацую дзянёк, да, і мы зрабілі таксама такі невялікую сустрэчу беларусаў, там, ну, там не шмат людзей было, і там зусім складана, толькі з беларускім паспартам ты нават не можаш рахунак ніякі адчыніць. То бок цябе там адразу гавораць, вот беларускі паспорт, все, там нават і без пытанняў нейкія дакументы зрабіць, побыты, гэтыя ВНЖ, гэта надта ўсё доўга, надта ўсё цяжка, і проста аб'ектыўна беларусы, яны, каб працаваць менавіта, ну, понятно, што калі можа бізнесы вялікія, там ім прасцей, ну, маючы грошы там купіць, але калі ты пачынаеш весці зусім малы нейкі бізнес, яны там ці нелегальна, ці пачынаюць нешта рабіць, шукаюць уладальнікаў там, гішпанцаў, так, і праз іх робяць нейкія рэчы. Ну, у такой сітуацыі цяпер жывём. Ну. Дарэчы, пра сітуацыю, у якой жывём, у мяне ў гасцях быў беларускі добраахвотнік, пан Зубар, які казаў пра тое, што ну мы все ведаем, што зараз в прынцыпе вайна, якая ідзе ў краіне, яе ўжо называюць вайна дронаў. Дронаў не хапае, дронаў прычым не хапае, вытворцаў шмат, а іх просто фізічна не хапае. Заводы працуюць з перадзамовай там на некалькі там тыдняў, а то і месяцаў наперад. І ён кажа, с аднаго боку, з другого боку, мы ж тут беларусы, Беларусь суагрэсары, шмат размоваў пра тое, вот як нам тут ўсё ж таки, ну,
паказаць сябе, што мы падтрымліваем Украіну, і ён кажа: ну ёсць же ж беларускі бізнес, ёсць людзі з грашыма, і адна справа там данаціць, дапамагаць грашыма, а другая справа узяць этим людзям, якія ведаюць, як арганізоўваецца бізнес, як арганізоўваецца вытворчасць, і стварыць нейкую вытворчасць па вырабу дронаў, каб можна было гэтыя дроны пастаўляць, прычым не бясплатна, іх будуць купляць. Але іх просто не хапае, таму вот вам беларускі дрон, дзе было б і напісана там ад беларусаў, там і там что-нибудь, не ведаю, что там жыве Беларусь, там марка там і такое вот. І это было показано конкретно, і дапамога, і как бы вот сведчанне того, что мы падтрымліваем. Як вы лічыце, магчыма такое? Слухайце, магчыма, і добра, што вы гэта сказалі, бо я, на жаль, не глядзела гэта інтэрв'ю. Я ведаю адно, што, ну, напрыклад, у нашым коле ёсць адзін бізнесовец, які цяпер у працэсе, гэта, дарэчы, у Польшы, вось ён якраз такі гаварыў, што ён робіць цяпер праект менавіта па дронам, так? Але насамрэч я не магу сказаць, на якім гэта этапе, ці запусціў ён гэта, ці не запусціў, але я запытаюся, і сярод свайго кам'юніці мы можам гэтую інфармацыю неяк так распавесці, каб ведалі, што ёсць такі запыт. Добра. Так, ну что, потиху закругляемся. У меня есть как бы две темы. Может быть, вы еще от себе захочете что-нибудь сказать. Я изноўку вяртаюся до телеграм-канала Аба и гляжу. 18 траўня Рыга, бізнес-вячэра и спикер Роман Цымбераў, уладальнік компании Лазера Плюс, сябра Аба. Потым далей 4 чэрвеня, гэта уже ў Варшаве, першая вячэра ў Рызе. Варшава, бізнес-вячэра для сяброў Абы, і там Віктор Шаўчук, наколькі я разумею, такі прадпрымальнік з ЗША, з Міннесоты, і зноў Роман Тимофеев. Что вот, для чаго гэтая бізнес-сустрэча? Это для пантоў? Типа мы тут такія мембары, тут бізнесы, ці вот что, якая мэта? Мэта, опять же таки, мы працуем, мы самі нічога не прыдумляем, каб вы думалі, гэта не сядзіць там, да, я магу там, напрыклад, прыдумаць нейкія крэатыўныя рэчы, такія як там конкурс, ці гімн, ці цішоткі, так, але гэтыя все сустрэчы, гэта якраз такі запыт нашых мембараў, калі яны далучаюцца да нас, мы ж таксама пытаемся, чаму яны да нас далучаюцца, так, ну, прычына, чаго не хапае, і вы ведаеце, напэўна, у 90% адсоткаў прычынай з'яўляецца нетворкінг, ім не хапае просто нейкіх нармальных добрых контактаў, і на гэтых сустрэчах у іх, я ўжо іх бачыла, просто зараждаюцца такія нейкія нават новыя праекты, якія яны ўжо потым самі рэалізуюць. То бок вот менавіта на гэтай сустрэчы, дзе будзе і Віктор, і будзе якраз такі Роман, мы хочам прадставіць трошки нашу одну канцэпцыю. Мы разглядаем такую цяпер, ну, хочам запусціць одну такую праграму, гэта стажыроўкі, так, стажыроўкі беларускага бізнеса у буйных кампаніях, стажыроўкі, напрыклад, бізнесаў, якія знаходзяцца ў Еўропе, напрыклад, у нейкіх буйных амерыканскіх кампаніях. І вось якраз такі Віктор, ён пачаў з гэтым са сваёй стараны разбірацца ў ЗША. Вось. Ну, яна цяпер так досыць, напэўна, сырая, так, але, ну, вот такія вось ідэі ёсць. І менавіта многія вось ідэі, то, што мы робім і хочам рабіць, яны ідуць ад нашых бізнесоўцаў. І даведваемся мы з імі якраз такі вось на гэтых нетворкінг сустрэчах. Так, ну і такія прыемныя яшчэ навіна, яшчэ конкурсы, два прычым, якія абвесціла Аба. Першы конкурс гэта на гімн. Вот Аба вырашыла, што ім не хапае гімна. Вот тут пытанне, как бы, конечно, навошта вам гімн, і другое гэта так, дзе гэта згубіў, цішоткі, на найлепшы мерч для асацыяцыі беларускага бізнеса за мяжой. Ну, мерч зразумела, мерч падабаецца ўсім, мерч любяць усе, але ўсё ж таки я думаю, что у вас даўно ёсць, але чаму вот мерч, ну, карацей кажучы, раскажыце. Не, ну, мерч зразумела, вы так сказали, так, что, по сути, гэта, ну, сейчас, конечно, брендбук, усе корпорации, организации гэта робяць. Ну, и гімн Аба у нас
смелыя бізнесоўцы, якія далучаюцца да нас. Я лічу іх усе смелымі людзьмі, мы экстрэмісцкая арганізацыя, але іх гэта не астанаўліваецца, яны далучаюцца да нас. І чаму у нас не можа быць гімну? Бо гімн ёсць у розных клубах, там спартыўных клубаў, так? А мы ж імкнёмся, развіваемся і прадставім, дарэчы, гімн таксама на форуме 20 верасня. Напрыканцы, пасля ўсякіх конкурсаў, форуму, мы ўсе заспяваем наш гімн. Заспяваем. То есть вы уже лічыце, што ён до таго часу будзе гатов. Вот глядзіце. У нас уже одна заявка даже. А вестка ёсць. была 26 траўня, Да. а сёння мы маем якое? 27. Ну так глядзіце, мы ж до 1 жніўня збіраем заявкі, то бок часу дастаткова, так? А конкурс? А хто у Так яшчэ ж там месяц астанецца. Не, зразумела, а хто будзе вырашаць? Это Мембары. просто Не, хто мембары. кому, як падабаецца, ці будзе сядзець адмысловае журы з прафесіяналаў, там я не ведаю, там Падгайская, там хто там яшчэ у нас этот самы? Глядзіце, тут атрымліваецца так, што журы ўсіх конкурсаў у нас міжнародная, а то была такая сітуацыя, калі я аб'явіла пра конкурсы на нашы эти Free Беларусь. Вось, на мяне сразу паляцела: о, Марина ўжо ведае, хто там яе прыз атрымае, яна ўжо частку нейкіх грошай сабе ў карман палажыла і таму падобнае. Мы сели з оргкамітэтам і прынялі такое добрае рашэнне, што мы запрашаем міжнароднае журы, так? І пасля гэтага сразу гэтыя размовы скончыліся, да? Бо одна рэч там нешта на Марыну гаварыць, а другая рэч ужо гаварыць на кіраўніка торгово-прамысловай палаты, так? Вось, але менавіта гэтыя конкурсы, это ўжо наша такая унутраная справа нашай асацыяцыі, і по гэтаму гімн, у мяне просто слоў, ну, со слухам дрэннае, я не готова выбіраць, можа толькі калі словы. Вось, по гэтаму, я думаю, выберуць нашы мембары асацыяцыі, усе, хто цяпер у нашай асацыяцыі, могуць унутры і выберем гэты гімн, так? Вось, а конкурс, ну, а с укусам у мяне все добра. Поэтому у нас так прописано, что мы можем уже сами выбирать мерч-дизайн. Поэтому в этом я поудзельничаю. Ага. А тут уже я все ж таки положу у кишеню. Ясно. Ну вот, бачите, я не здарма, я ж-то ведаў про конкурс, тому что я читаю телеграм-канал Аба, и адразу Аба, и адразу, ну что, песня самая вядомая: Аба, мани, мани, мани. Вот же гимн готовы. А мне потом сказали: а текст ты можешь вот пригадать, что, про что там спевается? И вырашыў, да, как бы про дзяўчыну, якая хоча сабе папіка, каб з грашыма быў, гэта не тое, что адпавядае как бы асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой, дзе такая віцэ-прэзідэнтка, ну. Ну, слухайте, нам усім таксама живем в таких обставинах, поэтому Аба яшчэ гэта такі прыклад усё ж таки трохі і пазітыву, нейкага добрых рэчаў. По гэтаму так, ну что, Марина, про что я яшчэ забыўся сказаць, спытаць там, ці самі хацелі б звярнуць увагу, ну апроч того, каб нагадаць, что такая вось як это івент ці сустрэча ва Вроцлаве будзе калі у нас 6 чэрвеня. А што яшчэ? Што яшчэ? Да, вот што можа быць там з ваша зробленага, запланаванага, што вот можа быць, можа яшчэ ў стужку вашу навінавую не потрапіла, але вы хацелі абвесці. Слухайте, ну у нас там ідэй дастаткова много. Дарэчы, яшчэ у нас будзе одно мерапрыемства, у якім Аба з'яўляецца суарганізатарам, то бок у 1 верасня у Канадзе пройдзе 35-я сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі, так? І ўпершыню там будзе бізнесовая панель, і Аба будзе прыймаць удзел, і мембры Аба таксама, так? Гэта ўсё мерапрыемства пройдзе на тэрыторыі нашага мембара з Канады, бізнесоўца, у яго буйны бізнес, ён асвятляе, робіць падсветку, і апошняя, здаецца, яго падсветка гэта лур падсвячае. Ён зараз падчас Алімпіяды ва Францыі з размовай ідзе пра спадара Грыгорыка, выдатнага бізнесмена. Так. І вось па гэтаму я таксама запрашаю прымаць удзел, калі вы хочаце прыехаць, пазнаёміцца, мы будзем усе таксама там рады вас бачыць, і таксама
таксама тут нагадаць, калі вы будете ляцець з Польши, ну, ці з Европы, і калі у вас толькі беларускі паспорт, мы можам аказаць таксама візавую падтрымку, каб у вас гэта паездка атрымалася. Ну, а так усё остальное у нас будзем у сетках. Гэта, напэўна, усе буйныя такія мерапрыемствы, якія мы робім, мы сёння абмеркавалі. Малых у нас дастаткова много, просто сачыце за гэтай інфармацыяй. І ідэй у нас таксама надта много, просто аб'ектыўна часта не хапае просто фізічна людзей, якія б гэта ўсё рэалізоўвалі. Вось, дарэчы, а я б вам параіў усім зайсці на YouTube канал ці на сайт Еўрарадыё у праграму Ідэя X, і вось тут ёсць выдатная наша запісаная там на месцы ў Канадзе размова пра нацыянальную ідэю нашу беларускую са спадаром Грыгорыкам. Так што, калі ласка, Владимир Грыгорык, перадаем вам прывітанне мы с Марынай. Ну, а ўсе наши гледачы пасля заканчэння нашага эфира ідуць глядзець праграму X с Владимиром Грыгорыком. Так что дзякуй вялікі, Марына. На гэтым мы развітваемся. Хто хоча зарабіць 500 евро і мае слых і талент, той можа напісаць гімн для асацыяцыі беларускага бізнеса. Хто умее ну так дызайнерыць, той можа мерч стварыць. Но у каго, ведаеце, там таленты ва ўсе бакі ідуць, той можа 1000 зарабіць, зрабіўшы адно і другое разам. Ну, гэта можа быць такі жарт не жарт, але сапраўды про гэта можна не забываць. Ну, а для тых, хто хоча паўдзельнічаць у цікавых мерапрыемствах, апроч там бізнес-вячэраў і такіх івентаў, канферэнцыя ва Вроцлаве 6 чэрвеня, гэта бліжэйшая. Ну і безумоўна выдатная магчымасць пабачыць Канаду, паўдзельнічаць і у кангрэсе беларусаў Паўночнай Амерыкі і по бізнесу з канадцамі пагаварыць. Калі ласка, 1 чэрвеня, я думаю, абвестка і магчымасць рэгістрацыі яшчэ будзе. І я яшчэ хацела дабавіць, вяртаючыся да нашых бізнесоўцаў з беларускімі каранямі. Калі ласка, мы заўсёды адчынітыя. Калі у вас нейкія ёсць пытанні, вы можете пісаць нам на мэйл. Ёсць мэйлы як афіцыйная info@business.org, ёсць таксама наши мэйлы. Гэта мы інфармацыю даём усю ў нашых сацыяльных сетках. Калі у вас нейкія ёсць прапановы, ідэі, калі ласка, звяртайцеся. То бок у нас многія людзі просто чакаюць нечага, што да іх прыйдуць, ім нешта дадуць, так? Але мы самі павінны быць актыўнымі. Вось у АБА у нас гэта адчыненасць ёсць. Просто не будьце пасіўнымі, будьце актыўнымі людзьмі з прапановамі. Мы ўсё чуем, з усімі размаўляем. Калі не хочаце прыходзіць на нашы нейкія мерапрыемствы адчыненыя, вы там баіцеся, там, каб вас фатаграфалі ці нешта яшчэ, можна дамовіцца на сустрэчы індывідуальныя і паразмаўляць у нашым офісе. Так, Матахары, вы, відаць, вельмі так позна далучыліся до нашага эфира, таму вось пытанне про дроны, якія патрэбныя ваярам і беларускім, і не толькі беларускім, ва Ўкраіне. Мы с Марынай абмяркоўвалі, і яна расказала про беларускага бізнесмена-прадпрымальніка, які плануе ці ўжо займаецца у працэсе, але я не ведаю просто на якой цяпер стадыі. Да, займаецца вось менавіта гэтай справай, арганізоўвае вытворчасць па вырабе дронаў. Так што я так спадзяюся, што хутка гэта будзе. Так, і яшчэ я хацеў бы не бачу, правда, але падчас мінулага нашага эфира са спадарыняй Аленай Прыходзька у самым-самым канцы, на апошняй хвіліне, нават менш, прыйшоў донат з пытаннем. Мы ўжо не змаглі, спадарыня Прыходзька, задаць гэтае пытанне, але мы ў любым выпадку дзякуем нашаму гледачу за донат. Калі ласка, працягвайце нас глядзець, подписывайтеся і на телеграм-канал, і на сайты, на YouTube-канал АБы, ну і, безумоўна, YouTube-канал Еўрарадыё. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь! Жыве вечна!